калі батька казаў у маленстве, тлумачыў: «Паслухай, сынок, у нашай дзяржаве стаяць у главенстве, хто болей накрасціся змог. Яны не шкадлівыя, добрыя людзі, і хоць вельмі многа крадуць, дзяржава багата, з яе не ўбудзе, нам красці таксама даюць. Я помню, як кралі у нашым калгасе, цягнулі ізноў і ізноў. І з поля, і з фермы насілі пры часе, і бульбу, і зерне дамоў. Цягнулі з калгаса і цэглу, і дошкі, і кожны, хто мог, нешта браў. Усе хаты сабе збудавалі патрошкі, а хтосьці машыну прыдбаў. Вырас і стаў працаваць на будоўлях, і там меў усё, што жадаў. Там штосьці украсці такое раздолле, і кожны сабе нешта краў. Салярку злівалі з машын трактарысты, вадзіцелі кралі бензін. І поўныя неслі дадому каністры, усе валаклі як адзін. А тыя, хто хаты для нас будавалі, дадому вазілі цвякі. І шыфер, і цэглу ўсё яны кралі, і шкло, і цэмент, і брускі. Раслі в гарады, будаваліся хаты, і кожны, дзе мог, нешта краў. Лічылі, што трэба дабраць да зарплаты, і кожны сабе набіраў. Дадому лякарствы тягнул медработник, и вату, и марлю, и спирт. А повар столовой, о, это был льготник, и мясо, и рыбу, и сыр. И прапорщик хитрый с той воинской части, что неколи побач была, так спрытно умел, что потребно украсти, и армия добра жила. Любы, нават самы маленькі начальнік, на працы ўсё браў, што хацеў. І толькі, напэўна, актёр і настаўнік нічога украсці не меў. Круцілась імкліва такая махіна, што нават цяпер я дзіўлюсь. І звалася гэта былая краіна, вялікі Савецкі Саюз.